Мінулы год быў багаты на грамадска-значныя мерапрыемствы. Краіна адзначыла 100годдзе камсамола і 100 гадоў утварэння БССР. Рэалізаваўся рэспубліканскі праект «Год малой радзімы». Брэсцкая вобласць прымала Дзень беларускага пісьменства. Усе падзеі, безумоўна, мелі ідэалагічнае забеспячэнне. І з выкананнем гэтай работы ідэолагі і сродкі масавай інфармацыі справіліся добра. Дарэчы, не толькі падзеі, але і надзённыя справы не заставаліся па-за увагай. Штодзённы дыялог з насельніцтвам праз інфармацыю – адна з асноўных задач идеологов и СМИ. Сегодня основным идеологическим ресурсом, конечно, для нас всех является информация. И спрос на информацию чрезвычайно растет. Поэтому задача и идеологов, и журналистов сегодня максимально использовать этот ресурс с двух точек зрения. Первое – сохраняя ее оперативность, объективность и достоверность. Ну и второе – это использовать те формы, те каналы информации, которые сегодня востребованы людьми. Потому что самое главное – это диалог. И этот диалог сегодня мы должны выстраивать очень эффективно, конструктивно. Рэальна ацэньваць становішча ў краіне дазваляюць зносіны насельніцтва з уладаю. Сустрэчы ў працоўных калектывах па самых актуальных сацыяльна-палітычных пытаннях. Таксама адна з асноўных сфер дзейнасці ідэалагічных работнікаў, з якой яны выдатна спраўляюцца. Корпус идеологических работников решает очень важные задачи, связанные с настроением в коллективе, делают срез, какие процессы проходят в том или ином регионе, как себя чувствуют люди, труженики, кто выполняет задачу по производству продукции, кто выполняет свою работу в учреждениях социальной сферы. Ведь сегодня работник идеологии – это универсальный работник, который должен отслеживать ситуацию и своевременно принимать меры для того, чтобы нашим жителям было комфортно, чтобы было уютно. Аналізуючы работу ідэолагаў, намеснік старшыні брэсцкага аблвыканкама Геннадзь Барысюк адзначыў неабходнасць і яшчэ больш цеснага кантакта з насельніцтвам, больш якасна несці інфармацыю і аб'ядноўваць людзей. Бягучы год будзе не менш насычаным на грамадска-значныя падзеі. Працягнецца год малой радзімы, пройдуць еўрапейскія гульні, перапіс насельніцтва, Беларусь напярэдадні дзвюх вялікіх выбарчых кампаній. Усё гэта патрабуе ад ідэолагаў павышэння ўзроўню кадравага патэнцыялу, больш шырокага выкарыстання сучасных інфармацыйных тэхналогій і больш цеснага ўзаемадзеяння з грамадскімі аб'яднаннямі. Падчас калегіі лепшыя ідэалагічныя работнікі і найбольш актыўныя дзеячы грамадскіх арганізацый па выніках работы ў 2018 годзе атрымалі ўзнагароды. Работа с людьми, живая работа, работа, которая основывается на современных методах и технологиях, чтобы людям это было интересно. Поэтому основное, наверное, вообще это работа с человеком. Награда стимулирует, и каждый раз, получая награду, хочется идти все дальше и дальше. Это стимул. Гэта ўзнагарода, гэта ўзнагарода за сумесную працу ўсіх нашых пісьменнікаў, бо без іх твораў, без іх намаганняў, без іх выступленняў не было бы, канешне, і вынікаў такіх. У мінулым годзе мы ажыццявілі ажно 4 выдавецкіх праекты. У нас адбыліся такія вельмі цікавыя новыя праекты. Гэта в минулому году мы открыли литературную альтанку, якая зараз вандруе по школах, по садках. Акрамя гэтага, у мінулым годзе мы упершыню узнагароджвалі наших пісьменнікаў, берасцейскіх пісьменнікаў на конкурсе «Духоўная веліч». Пасля завяршэння пасяджэння яго удзельнікі змаглі пазнаёміцца з аграгарадком Тамашоўка, у прыватнасці з унікальным музеем касманаўтыкі, які разам з фізкультурна-спартыўным комплексам «Зорны» з'яўляецца цэнтрам турыстычнай інфраструктуры аграгарадка. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».